Калі перавознікі ўзновяць рэйсы з Менску да Вільні? Чаму растуць цэны на арэнду і продаж нерухомасці ў сталіцы? І што сказаў прэм'ер Польшчы Дональд Туск пра фанатаў Макса Каржа, якія нарабілі шуму падчас апошняга канцэрту артыста ў Варшаве? Пра гэта і не толькі ў сённяшнім аб'ектыве. Віталь Бабін з вамі. Вітаю і запрашаю на выданне. Літоўская кампанія «Еўралайнс» і беларускі «Менск-Транс» скасавалі большасць аўтобусных рэйсаў маршрутам Менск-Вільня. А афіцыйная прычына – вайсковыя вучэнні, якія стартавалі ў Літве. Што цяпер рабіць пасажырам і калі злучэнне мае аднавіцца? Руслан Игнатович. Вайсковыя вучэнні «Арсус-Вілкас-2025» каля беларускай мяжы сталіся прычынаю масавай адмены рэйсаў паміж Беларуссю і Літвою. На сёння найбуйнейшы літоўскі перавознік «Еўралайнс» адмяніў 20 з 26 запланаваных паездак. Гэта больш за 75% маршрутаў паміж краінамі. У тэлеграм-чатах нервовая атмасфера. Некаторыя пасажыры скардзяцца, што пра адмену рэйсу даведаліся за 2,5 гадзіны да адпраўлення. Это скотская контора. Испортили все настроение перед отпуском. Нет ей больше доверия. Я сегодня с 2 попутчиками до аэропорта добиралась. Как можно за 2 часа до отправления узнать из телеграмма об отмене рейса? Спасибо огромное людям этого чата. Я успела на самолет, иду на регистрацию. «Еўралайнс» абяцае вярнуць 100% цаны квітка пасажырам адмененых рэйсаў. Як быць тым, каму трэба паспець на самалёт ці вярнуцца дадому, у кампаніі не тлумачаць. Аднавіць перавоз абяцаюць не раней за 18 жніўня. З 14 жніўня дзяржаўны перавознік «Менск-Транс» таксама скасоўвае свае рэйсы. У афіцыйным паведамленні прычына сфармуляваная суха – адсутнасць дазвольных дакументаў. Калі рэйсы адновяцца, у кампаніі адказаць не готовые. Ну, как вам сказать, в связи с окончанием действия разрешительных документов. А просто другая компания «Евролайнс» литовская, она заявляет, что это в связи с какими-то учениями. И на следующий день вы уже отменяете. Вы поймите, я не отвечаю за компанию европейскую, там «Евролайнс», либо какую-то. Это, не знаю, там, может, у них какие-то учения есть. Я, честно говоря, не в курсе про это. Хорошо. Поэтому я комментировать, скажем так, информацию других компаний не могу. По какой причине они отменяют рейс. А как скоро вы восстановите рейсы? Вопрос времени. Ну, когда, я не могу сказать. То скажу через месяц, потом будет перезвонить мне сказать. Вы обещали через месяц, не могу сказать. Временно приостановлено. Сколько? Не могу сказать. На момант рыхтавання матэрыялу найбліжэйшая дата, калі яшчэ можна набыць квіток Менск-Вільня без перасадак, 16 жніўня. Пакуль жа тысячам пасажыраў застаецца сачыць за паведамленнямі перавознікаў і шукаць альтэрнатыўныя шляхі, каб мінуць мяжу. Вучэнні «Арсус-Вілкас-2025» у Літве стартавалі ў панядзелак і працягнуцца да 20 жніўня. Ці будуць да гэтага часу адноўленыя рэйсы? Перавознікі гарантаваць не бяруцца. Руслан Игнатович, Белсат. Пасля адмены часткі рэйсаў па маршруце Менск-Вільня дарога ў сталіцу Літвы з Беларусі зрабілася выпрабаваннем. Пешу, на ровары, самакаце і матацыкле мінаць мяжу цяпер забаронена. Адзін з варыянтаў шукаць прыватных перавознікаў у чатах. У гэтым выпадку давядзецца стаяць у чарзе разам з легкавымі аўтамабілямі і заплаціць каля 60 еўраў. Цэны перавозу супастаўляюць з коштамі на аўтобусны квіток. Больш доўгі шлях у Літву праз Польшчу, памежны пераход Берасце-Тэрэсполь або кіравацца праз Латвію ці Калінінград. Да іншых тэмаў. Растуць цэны на рынку нерухомасці, перадусім у сталіцы. 2 гады таму зняць жытло ў Менску можна было на чвэрць танней, апавялі ў агенцтве «Мая сталіца». Мы ж паглядзелі, як раслі цэны на рынку нерухомасці на працягу 5 гадоў і прыйшлі да высновы. Арэнда жытла даражае значна хутчэй за набыццё жылплошчы ва ўласнасць. Юлія Цяльпук працягне.
Попыт на аднапакаёвыя кватэры ўсцяж высокі. Агентства «Авангард нерухомасць» у ліпеньскай аналітыцы адзначыла, 45% усіх угодаў яны правялі з аднапакаёўкамі. А сярэдняя цана квадратнага метру жытла ў сталіцы склала $1793. Мы падлічылі, што гэта на 29% даражэй, чым было 5 гадоў таму у ліпені 20-го. На рынку арэнднага жытла цэны растуць яшчэ хутчэй. Рынок ввода новага жытла, ён існуе па іншым правілам, или ён легчэй, хутчэй реагуе на такія чыннікі, як, напрыклад, падзенне долара адносна еўра за апошнія паўгады на 13%, ці на інфляцыю па долару, якая за 5 гадоў была большая за 20%. Абапіраючыся на аналітычныя звесткі групы кампаніяў «Твая сталіца», мы падлічылі, што на 5гадовым адцінку часу цэны на арэнду жытла выраслі прыкладна і ажно на 72%. У ліпені 20-го кватэры плошчаю каля 50 метраў квадратных у Менску здавалі ў сярэднім па $349 на месяц. У ліпені сёлета ў сярэднім па $600. Калі вярнуцца да аднапакаёвага жытла, то карыстаецца яно попытам перадусім у моладзі. Агенты адзначаюць, што з прапановы вымываюцца варыянты таннейшых, даўно нерамантаваных кватэр. Як патэнцыйныя кліенты, мы патэлефанавалі ў адную з менскіх агенцаў нерухомасці. Может, не в центре Минска найти для них такую квартиру поскромнее, так называемую бабушкину, да? По цене, даже если однокомнатная, это примерно будет 340 или 320. Иногда появляются квартиры. Стоит искать и ждать этих подешевле квартир, или все-таки стоит на всякий случай рассматривать такие варианты подороже? Такие квартиры появляются очень редко, и они очень быстро уходят с рынка. Здаваць сталі адрамантаванае жытло з другаснага рынку ці кватэры ў навабудах. Чым вышэй стандарт, тым лепшыя заробкі ў перспектыве. Для многіх беларусаў, якія могуць сабе дазволіць набыццё жытла, гэта адна з найбольш папулярных інвестыцыяў, кажа Александр Кнерович. Я бы падкрэсліў, што сёння жытло ў Менску найбольш таннае паміж суседнімі краінамі. Мы ведаем, што і Варшаве, і Вільнюсе яно даражэйшае ў 2-2,5 раза. Таму ўсё ж такі, калі не ўлічваць такія фактары небяспекі, сёння гэта добрая магчымасць укласці і зберагчы свае грошы, купляць квадратныя метры у Менску, калі разлічваць ўсё ж такі ў доўгу. Агулам сёлета рынак нерухомасці менш ажыўлены, чымся летась. У ліпені 24-го года тое ж агентства «Авангард нерухомасць» заключыла амаль на 19% больш угодаў, чым у сярэдзіне гэтага лета. Юлія Цельпук, Белсат. Супольныя вайсковыя вучэнні ўзброеных сілаў Беларусі і Расіі «Захад-2025» пройдуць сёлета з 12 да 16 верасня. Пра гэта паведаміў начальнік дэпартаменту міжнароднай вайсковай супрацы Міністэрства абароны Беларусі Валерый Равенка. Кіраваць вучэннямі будзе генеральны штаб. Афіцыйна колькасць удзельнікаў манеўраў беларускі бок акрэсліваў у 13 000 жаўнераў. Перад гэтым у траўні міністр абароны Віктор Хрэнін абвясціў, што колькасць войскаў, якія бяруць удзел у вучэннях «Захад-2025» будзе скарочаная, а вучэнні перанясуць ад межаў з краінамі НАТО і Украіны ўглыб Беларусі. Аднак, нягледзячы на першапачатковыя абяцанні, намеснік Хрэніна Павел Муравейка заявіў, што асобныя падраздзяленні могуць быць перакінутыя да межаў у адказ на дзеянні Польшчы і Літвы. На гэты ж час суседнія краіны запланавалі свае вучэнні. І хоць Беларусь заяўляе пра абарончы характар гэтых манеўраў, Захад і Украіна асцерагаюцца эскалацыі. У 2022 вучэнні Захад скончыліся ваенным уварваннем Расіі на тэрыторыю Украіны. Тым часам шмат хто задаецца пытаннем, да чаго прывядуць перамовы Дональда Трампа і Владзіміра Пуціна, якія маюць адбыцца на Алясцы 15 жніўня. Ці сапраўды будзе прыпыненне агню паміж Украінай і Расіяй, ды што для гэтага мусіць зрабіць Украіна, і чаму за асабістую сустрэчу з агрэсарам гэтак ухапіўся амерыканскі прэзідэнт Владзіслаў Корсак з працягам тэмы. Народ Украіны мусіць мець права самастойна вызначаць сваю будучыню, а дыпламатычнае залагоджванне канфлікту мусіць абараняць украінскія і еўрапейскія інтарэсы. З такою заявою выступілі 26 краінаў еўразвязу за 3 дні да перамоваў Пуціна і Трампа на Алясцы. Не падтрымала маніфесту толькі Угоршчына.
Гэткай заяве краіна УЕЗ папярэднічала ўчорашняя прэс-канферэнцыя Дональда Трампа. Падчас яе амерыканскі прэзідэнт заявіў, што Уладзіміра Зяленскага на перамовах з Пуціным на Алясцы не будзе. Маўляў, украінскі лідар ужо быў на мностве сустрэчаў за 3,5 гады і нічога не адбылося. Трамп жа збіраецца пераконваць Пуціна скончыць вайну. Гэта хутчэй сустрэча, каб прамацаць стан рэчаў. Прэзідэнт Пуцін запрасіў мяне ўзяць удзел. Ён хоча браць удзел, я думаю. Я веру, што ён хоча скончыць з гэтым. Я ўжо некалькі разоў казаў пра гэта і быў расчараваны, бо ў мяне былі выдатныя перамовы з ім, а потым у Кіеў ці ў нейкае іншае месца былі запушчаныя ракеты. Пра знішчальныя амерыканскія санкцыі супраць Расіі, якія паводле ранейшых заяваў Трампа мусілі ўступіць у моц 8 жніўня, амерыканскі прэзідэнт пакуль не згадвае. Гэтая сустрэча сам-насам на адным узроўні. Менавіта тое, чаго хацеў Пуцін. І ён нічога для гэтага не зрабіў. Нават не спатрэбілася спыняць агню ці бамбавання Кіева. Ён робіць тое, што і рабіў з 2022, з 2014 года. І за гэта яго ўзнагародзілі сустрэчу з прэзідэнтам ЗША. Да таго ж Трамп фактычна папракнуў украінскага прэзідэнта ў нежаданні ажыццяўляць так званы абмен тэрыторыямі. Паводле крыніцаў шэрагу заходніх медыяў, Пуцін быццам бы гатовы прыпыніць вайну, калі Украіна пагодзіцца аддаць Расіі Луганскую і Донецкую вобласці, ды не прэтэндаваць на Крым. Мяне крыху закранула, што Зеленскі кажа, мне трэба адабрэння паводле Канстытуцыі. Гэта значыць, у яго ёсць адабрэнне ўступіць у вайну, забіваць людзей. Але каб абмяняцца тэрыторыямі, яму патрэбны канстытуцыйны дазвол. А тэрытарыяльны абмен будзе. Гэта я ведаю і ад Расіі, і з усіх нашых размоваў. Гэта робіцца на карысць Украіны. Паводле амерыканіста Антона Пяньковскага, галоўная мэта Трампа – выправіць стан эканомікі ЗША. Для гэтага ён гатовы гандляваць і з Расіяй, і з іншымі аўтарытарнымі ды нават таталітарнымі рэжымамі. Таксама ягоная напорыстасць перад будучымі перамовамі з Пуціным – пытанне асабістых амбіцыяў ды іміджу. Дамагчыся таго, каб яго перамогу, яго асабістую перамогу прызналі. І такім чынам все свесці да продажу амерыканскага ўзбраення еўрапейскаму звязу, краінам НАТО, які потым пастаўлялі бы па свайму жаданню гэта ў краіне. І далей нават не чапаць гэтую гісторыю. Тым часам Еўропа збіраецца працягваць ціск на Расію і ўзмацняць вайсковую дапамогу ўкраіне. Прынамсі, пра гэта заявіла кіраўніца еўрапейскай дыпламатыі Кая Калас. Разглядаюць у УЕЗ і новы пакет санкцыяў супраць агрэсара. Што праўда, ініцыятыву Трампа пра абмен тэрыторыямі дзеля заканчэння вайны кіраўнікі еўрапейскіх краінаў пакуль адкрыта не крытыкуюць. Пакуль мы не чуем, што гэта ідыёцкая ідэя. Я маю на ўвазе, што ніхто з еўрапейскіх палітыкаў не сказаў пакуль, як увогуле вы дайшлі да ідэі абмену украінскай тэрыторыі на украінскую тэрыторыю, каб зрабіць Расію шчасліваю. Еўропа пакуль не адпраўляе зброю ва ўкраіну ў аб'ёмах, здольных пераламаць сітуацыю. Хаця б магла гэта зрабіць. І гэта абраная слабасць Еўропы і абраная залежнасць яе ад ЗША. Паводле выдання Bloomberg, ужо заўтра могуць адбыцца перамовы з Дональдам Трампам, у якіх возьмуць удзел Уладзімір Зяленскі і кіраўнікі шэрагу краінаў ЕЗ. Мэта – узгадніць пазіцыі да перамоваў амерыканскага і расійскага прэзідэнтаў. Сёння ж украінскі міністр замежных справаў Андрэй Сыбіга пацвердзіў, што пазіцыя Украіны застаецца нязменнаю. Нічога пра Украіну без Украіны, нічога пра Еўропу без Еўропы. Уладзіслаў Корсак, Белсат. «63 асобы, 57 украінцаў і 6 беларусаў будуць дэпартаваныя з Польшы пасля закалотаў на канцэрце Макса Каржа ў Варшаве. Пра гэта заявіў прэм'ер-міністр гэтай краіны Дональд Туск. Макс Корж сітуацыю не каментуе. Белсат звярнуўся да менеджераў спевака. Адказу мы не атрымалі. Чаму выступленне беларускага рэпера ўзрушыла польскае грамадства і чаму скандал не сціхае ўжо некалькі дзён? Глядзім наш наступны матэрыял. Рэзананс вакол выступу беларускага рэпера Макса Каржа ў Варшаве, які ўзбудзіў польскую медыяпрастору, не сціхае ўжо некалькі дзён.
Скандал нават пракаментаваў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Роля дзяржавы дзеяць эфектыўна і хутка, дэкараць усіх вінаватых незалежна ад таго, украінцы яны, беларусы, палякі ці немцы. Закон мусіць выконвацца. Аднак ні пры якіх абставінах, і я кажу гэта ў інтарэсах Польшы, нельга дапускаць успыхвання антыукраінскіх настрояў. Гэтак жа, як украінскія ўлады мусяць сачыць за тым, каб украінцы не рабілі ніякіх непатрэбных антыпольскіх жэстаў. Гаворка пра інцыдэнт з чырвона-чорным сцягам украінскай паўстанчай арміі, які негатыўна ўспрымаецца польскім грамадствам праз асацыяцыі з валынскаю трагедыяй. Мужчына, які прынёс на канцэрт сцяг УПА, называе сябе грамадзянінам Украіны. Ён запісаў пакаяннае відэа і папрасіў прабачэння ў палякаў за свае дзеянні. Я хацеў толькі нагадаць пра расійскую агрэсію і падтрымаць украінскіх вайскоўцаў. Калі хтосьці адчуў сябе пакрыўджаным, прашу прабачэння. Міністр унутраных справаў Польшчы заявіў, што парушальнікаў закону падчас выступлення Макса Каржа ў Варшаве чакаюць прававыя наступствы. Польскія ўлады збіраюцца дэпартаваць 57 грамадзянаў Украіны і 6 грамадзянаў Беларусі. Его ядерная такая аудитория отличается тем, что они устраивают слэмы. Это такие большие тусовки, когда прямо на танцполе люди разбегаются, сбегаются в круг, там начинают отжиматься, прыгать, бегать, подбрасывать друг друга, зажигают фаеры и прочее. Агулам на канцэрце былі затрыманыя больш за 100 асобаў за пранос піратэхнікі, парушэнне недатыкальнасці ахоўнікаў, захаванне наркотыкаў і ўварванне на тэрыторыю масавай імпрэзы. Гэтыя дзеянні кваліфікуюцца як крымінальныя ці адміністратыўныя правапарушэнні. З-пад кантролю выйшаў і стыхійны збор фанатаў Макса Каржа на тэрыторыі былой чыгуначнай станцыі на вуліцы Ордэна ў Варшаве. Па скаргах мясцовых жыхароў умяшалася паліцыя. Руслан Ігнатович, Аліна Шаўчэнка, Белсат. Застаемся ў тэме культуры. Гісторыя тэатру ў Беларусі налічвае стагоддзі. Між тым, сёння гэты від мастацтва, зрэшты, як і ўся нацыянальная культура, перажывае не найлепшы час. Далёка не ў апошнюю чаргу праз непрыхільную і да беларушчыны, і да культуры пазіцыю цяперашніх уладаў. А таму не дзіва, што прастора свайго, прастора прыгожага і мастацкага ў нашай краіне няўхільна звужаецца, альбо, як той казаў, аптымізуецца. Тэму працягне Валера Руселік. Тэатральнага факультэту, з якога ўласна і пачалася гісторыя Акадэміі мастацтваў, больш няма. Яго аб'ядналі з факультэтам экранных мастацтваў. Пра з'яўленне новага факультэту кіно, тэатру і тэлебачання замест ранейшых 2 самадастатковых кірункаў паведаміла тэатральная крытыца Настася Панкратава. І калі апошні быў створаны 5 красавіка 2010 года, то першы-то паклаў пачатак самой будучай акадэміі. Памятаеце гісторыю? У 1945 годзе быў заснаваны тэатральны інстытут, а праз 8 гадоў ён ператварыўся ў тэатральна-мастацкі. Афіцыйна прычыны гэткай аптымізацыі аднаго з найстарэйшых факультэтаў краіны, адкуль выйшлі шмат якія зоркі нацыянальнага тэатру, не называюцца. Неафіцыйна згадваюцца ідэалагічныя чысткі на факультэце пасля 2020 года, у выніку якіх замест звольненых недобранадзейных адмыслоўцаў на шмат якіх кафедрах утварыліся пусткі. Магчыма, гэта реально можа быць помста за 20-й, за Купалаўскі. Таму што, глядзіце, тэатральны факультэт Акадэміі мастацтваў быў адзіным факультэтам у краіне, які выпускаў прафесійных актораў. Напрыклад, у Купалаўскім падаецца, што альбо зусім не было, альбо быў хтосьці адзін, хто скончваў універсітэт культуры. Все астатнія былі выпускнікамі Акадэміі мастацтваў. У выніку, прагназуе выпускніца цяпер ужо аптымізаванага факультэту, актрыса Крысціна Дробыш, можна гаварыць агулам пра канец беларускага тэатру. Аматаршчына ж замест прафесійнасці на тэатральнай сцэне непазбежна негатыўна адаб'ецца і на культурніцкім узроўні беларускага грамадства. Валер Руселік, Белсат. Такія навіны ў аб'ектыве, больш інфармацыі ў нашым тэлеграме, QR-код. Для перахода на яго можна пабачыць
на ваших экранах. Ну а мы идем далее. Студия Белсат чакае спадарства наперадзе. Программу мы проведем для вас разом з Алесем Залеўскім. Вітаю спадарства, адвакат Юрась Зянкович, амерыканскі грамадзянін, але этнічны беларус 4 гады правёў у турме ў Беларусі па абвінавачванні ў дзяржаўным перавароце. Сёння ён вяртаецца ў палітыку і анансуе пакаранне для сілавікоў Лукашэнкі. Абмяркуем з ім шансы на справядлівасць у кантэксце блізкіх перамоваў паміж Дональдом Трампам і Владзімірам Пуціным. А пакуль агляд найцікавейшых публікацый у нашай старонкі belsat.eu. Адна з ключавых сілаў, што адыграла важную ролю ў перамозе ўкраінскага Еўрамайдану ў 2014 годзе – правы сектар. Коаліцыя правых і нацыянальна арыентаваных арганізацыяў. У Беларусі падобная структура так і не з'явілася. Пратэсты 2020-го былі мірнымі. Грамадзяне не маглі даць адпору сілавікам. Чаму так адбылося? Пра гэта мой калега Макар Мыш паразмаўляў з былым удзельнікам беларускага правага руху. Ва ўкраіне патрыятычныя арганізацыі фармаваліся яшчэ ў 1990-х, а ў 2014 годзе іх актыўныя ўдзельнікі сталі на абарону краіны падчас агрэсіі Расіі. У Беларусі ж на той момант існавалі асобныя аб'яднанні – Белы легіён, Край, Правы альянс ды іншыя. Аднак, як кажа ў размове з Белсатам на умовах ананімнасці былы ўдзельнік беларускага правага руху, усе гэтыя беларускія рухі, можна сказаць, капіявалі украінскія. Але была вялікая праблема. Беларусь – гэта не Украіна. У нас не было ані столькі насельніцтва, як ва ўкраіне, амаль 50 мільёнаў, ані такой самасвядомасці. Актыўнасць гэтых беларускіх арганізацыяў пераследавалася ўладамі, а многія іх лідары траплялі пад ціск, затрыманні і крымінальныя справы. Пратэсты 2020 года прайшлі без выразных лідараў вулічнага супраціву, многія з якіх былі затрыманыя яшчэ да пачатку акцыяў. Гэты вакуум і стаўся яшчэ адным фактарам, чаму ў Беларусі не паўстаў аналаг правага сектару, здольны зарганізаваць масавы адпор сілавікам. 5 год таму у Гомлі памёр 25-гадовы Александр Віхор. Праз 3 дні пасля затрымання. Афіцыйна ягоную смерць патлумачылі праблемамі з сэрцам. Родныя і тыя, хто бачыў хлопца пасля арышту, кажуць зусім пра іншае. Александра збівалі, выкарыстоўвалі супраць яго газ і не надавалі неабходнай медычнай дапамогі. Александр не браў удзелу ў пратэстах. Ён ехаў да сваёй дзяўчыны, калі трапіў пад затрыманне. Сям'я некалькі дзён шукала мужчыну, пакуль не даведалася, што ён памёр у шпіталі. Сястра расказвае, у Александра былі праблемы з сэрцам. Як ёй павялі сведкі, брата збівалі ў пастарунку, а пасля суда ў аўтазаку яму стала блага. Дапамогі ж не было. Са словаў доктара, у перадінсультным стане Александра прывезлі ў псіхіятрычны шпіталь. На месца выклікалі хуткую, але рэанімаваць мужчыну не ўдалося. Незважаючы на гэтыя факты, следчы камітэт адмовіўся заводзіць крымінальную справу, патлумачыўшы гэта праблемамі са здароўем, а не гвалтам. Паводле праваабаронцаў, выпадак патрабуе незалежнага расследавання, бо ёсць падставы меркаваць, што сапраўдная прычына смерці – жорсткае абыходжанне і адсутнасць дапамогі. Падрабязнасці чытайце на нашай старонцы belsat.eu. Сёлета ў Польшчы ўвялі больш строгія правілы здачы практычнага іспыту на правы кіроўцы. Працэс жа атрымання польскага пасведчання кіроўцы застаецца даступным і адносна простым, нават для замежнікаў. У тэме разбіраўся мой калега Алесь Новаборскі. На сёння ў Польшчы правы кіроўцы маюць больш за 53 тысячы беларусаў. Гэта вельмі значны рост, калі ўлічыць, што ў 2000 годзе правы атрымалі толькі 11 нашых суайчыннікаў. Як замежніку атрымаць польскія правы кіроўцы? Спачатку трэба прайсці медычны агляд у адной з клінік, пасля падрыхтаваць і падаць неабходныя дакументы для рэгістрацыі, атрымаць профіль кандыдата і запісацца ў аўташколу. Там пасля навучэння трэба здаць унутраныя экзамены, а затым падаваць заяўку на дзяржаўныя іспыты ў спецыяльных цэнтрах. Варта ведаць, што сёлета здаць практычны экзамен зрабілася значна цяжэй. За сур'ёзныя памылкі яго могуць спыніць адразу, нават калі парушэнне не было небяспечным. Больш падрабязней пра тое, як замежніку атрымаць правы кіроўцы ў Польшчы, чытайце ў матэрыяле на нашай старонцы ў інтэрнэце. Беларуская блогерка Ева Коктыш, якая жыве ў Маскве і вядзе актыўнае жыццё ў сацыяльных сетках, сутыкнулася з непрыемнасцю ў Парыжы. Ёй адмовілі ў пакупках у вядомай люксавай краме Сен-Лоран праз беларускі пашпарт. Гэтак жа паставіліся і да вандроўнікаў з расійскімі пашпартамі.
Падчас апошняй паездкі ў французскую сталіцу ў краме Сен-Лёран коктыш не дазволілі набыць рэчаў, спаслаўшыся на санкцыі еўразвязу, якія забараняюць продаж тавараў, даражэйшых за 300 еўраў за адзінку, асобам з беларускім і расейскім грамадзянствам. Блогерка прызналася, што такое з ёй адбылося ўпершыню. Нягледзячы на адмову ў Сен-Лёран, у іншых крамах на беларускае грамадзянства не звярталі ўвагі. Забарону на ўвоз у Беларусі Расею прадметаў раскошы ўвялі яшчэ летась у межах 4-го пакету санкцыяў еўразвязу. Зыходзячы з гэтага, крама Сен-Лёран зрабіла ўсё паводле закону. Падрабязнасці гісторыі шукайце на нашай старонцы ў інтэрнэце. З інтэрв'ю Александра Лукашенка журналісту The Times Саймону Шустару вынікае, што ўсё, што хацеў ад Беларусі на перамовах Вашынгтон, гэта наладзіць канал камунікацыі з Крамлём. Цяпер кіраўнікі ЗША і Расеі сустрэнуцца асабіста, значыць цяпер у пятніцу. Беларусь у перамовах ЗША больш не патрэбная? У тым ліку гэтае пытанне абмяркуем у студыі Белсат. Запрашаю. Гаспадарства студыя Белсат, працуем для вас у жывым эфіры. Віталь Бабін і Алесь Залеўскі. Сёння традыцыйна пытаемся у вас, ці вам не сорамна за наступствы канцэрту Макса Каржа ў Варшаве. Ведаеце, я вось таксама глядзеў усе гэтыя відэа, асаблівых эмоцыяў не магу таксама выказаць, ці сорамна, ці не, але, да прыкладу, больш за 50% тых, хто глядзіць наш эфір, прагаласавалі за дадзены адказ. Кагосьці, наадварот, нават разбірае гонар. 60% з тых, хто прагаласаваў. Звычайны канцэрт Каржа. 23% так лічаць тыя, хто глядзіць нашу трансляцыю. І 17% нашых гледачоў ввогуле задаюцца пытаннем, а што здарылася, што там з гэтым канцэртам, якія былі наступствы. Нагадаю, што затрымалі больш за 100 чалавек. Это уласны адказ, што здарылася? За закалоты падчас канцэрту беларускага рэпера. Магчыма, некаторыя бачылі з вас відэа, як і беларусы, украінцы, палякі. Абсалютна розная публіка з розных краінаў, прыехаўшы на гэты канцэрт, спрабавала прарвацца на танцпол з месцаў, якія знаходзяцца крышачку далей ад танцполу, то бок ад гэтых месцаў сядзячых. Ну і было досыць жорстка, прынамсі так выглядала. Цяпер вось 57 украінцаў з тых, каго затрымалі, плануюць дэпартаваць з Польшы, і сярод іх яшчэ 6 беларусаў. Так, 6 беларусаў. Ну і тыя, хто галасуе за сорамна, цікава, за што, ці за каго ў дадзеным выпадку вам сорамна, таму што тут шмат удзельнікаў гэтага працэса. Беларус, які спяваў, так збольшага шмат украінцаў, якія рабілі двіж. Ну і ў выніку з таго, што я бачу ў сучцы, то шмат беларусаў у выніку просяць прабачэння. Хаця за што і за каго? Пытанне, дзяліцеся ў каментарах, калі вам бяспечна. Дарэчы, дэпартуюць таксама не толькі вось за гэтыя непрыстойныя паводзіны падчас канцэрту, але таксама, як паведамляе польская паліцыя, за захоўванне пры сабе наркатычных сродкаў, таксама за ўжыванне нейкага кшталту гвалту ў дачыненні да аховы нацыянальнага стадыёну, і таксама тое, што людзі праносілі піратэхніку на гэты канцэрт. Ну так, у Польшы пра гэта вельмі гучна, хаця па выніку всього ж колькі? 109 затрыманых. Справа тут, канешне, гэта за пранос украінскага чырвонага сцяга УПА. Так, ну я думаю, што нашыя сілавікі смяюцца. Ну, не далі рады з такім натоўпам. Прапаганда ўжо абсмактоўвае гэта. Дзяліцеся вашым меркаваннем, калі ласка, у нашым... Калі бяспечна, так, асабліва за што, за каго сорамна. Ну, а мы да нашай асноўнай сённяшняй тэмы, вялікія чаканні ў свеце датычна магчымай сустрэчы Дональда Трампа і Владзіміра Пуціна ў пятніцу на Алясцы, нагадаю. Ці спыніцца агонь ва ўкраіне, пра якія сферы ўплыву палітыкі дамовяцца, няўжо Крэмлю сыдуць з рук наступствы агрэсіўнай палітыкі ў дачыненні да суседзяў? Як выглядае Беларусю на стале перамоваў з перспектывы Вашынгтону і якія вокны магчымасці ў нас чакаюць? Вельмі шмат пытанняў, якія неўзабаве абмяркуем з былым амерыканскім палітычным вязнем у беларускай турме Юрасём Зянковіч.
Юрась Зяньковіч, вядомы грамадскі дзеяч, грамадзянін ЗША, куды ён эміграваў з Беларусі. У весну 2021 года стаўся фігурантам справы аб спробе дзяржаўнага перавароту. Лукашэнкаўскія сілавікі схапілі яго ў Маскве, а пазней засудзілі да 13,5 гадоў зняволення. Зяньковіча вызвалілі сёлета ў красавіку. Гэта выглядала як жэст Лукашэнкі, прымеркаваны да пачатку перамоваў з адміністрацыяй Дональда Трампа. Як заявіў тады дзяржаўны сакратар Марка Руб'ё, вызваленне адбылося менавіта дзякуючы прэзідэнту ЗША. Апошнім часам Юрась Зяньковіч праходзіў рэабілітацыю за акіянам. Што датычыць іншых фігурантаў справы аб дзяржаўным перавароце, то на волю таксама выйшаў былы лідар партыі БНФ Рыгор Кастусёў. А вось палітолог і аўтар палітычнай біяграфіі Лукашэнкі Александр Фядута застаецца за кратамі. Юрась Зяньковіч ужо знаходзіцца ў нашай студыі. Вітаем вас. Добрый день. Вітаем, рады вас бачыць. Заўважылі, што ідзеце на папраўку, прынамсі з тых кадраў, калі мы апошні раз вас бачылі па тэлебачанню, шмат што змянілася. Што? Ну, тое, што было год назад, гэта ввогуле было жахліва, канешне. Пасля гэтага надо мной актыўна працавала як КГБ, так і моя жонка ўжо пасля вызвалення. Таму што, называецца, вяртаюся ў свае габарыты звычайныя. А КГБ як, калі параўнаць рацыёны гатавала? Это цікава было, што мяне 3 студзеня адразу пасля Нового года прывезлі з мазырскай калоніі на амерыканку зноў, дзе я прабавіў 4 месяцы наступныя. Вось, і змясцілі, ну, на амерыканцы ввогуле ніхто з голаду не пакутае, а мяне змясцілі яшчэ відавочна ў такую камеру, дзе трымалі асабліва добрае забеспячэнне за кошт іншых вязняў. Вось, і нават быў такі пэўны момант, таму што так сидзіш, чакаеш з дня на дзень нешта здарыцца, значыць, не вызваляюць, нічога не робіцца, уже так на нервах кажу, хлопцы, ну калі ўжо гэта, калі ўжо будзе рухнікі наперад? А адзін з былых дырэктароў беларускіх кажа: Юрась, рана, павінны вярнуць спачатку форму. Юрась, можа, з задавальненнем, так, і з вялікай цікавасцю яшчэ мы бы хацелі задаць пытанне датычна таго ж самага нават і Александра Федуту, з якім вы па адной справе праходзіце. І Рыгора Кастусёва, які зараз на так, і агулам пра ваш досвед турэмны, але ўсё-такі пачаць ад вось этой гарачай палітычнага, дыскусійнага, што вакол нашага рэгіёна адбываецца, перамовы ў пятніцу, Дональд Трамп, Владимир Путин, вы якраз са Злучаных Штатаў вярнуліся, якраз гэты ўвесь час, я так разумею, вас была некая рэабілітацыя і частыя кантакты з адміністрацыяй новай Белага дома. На вашу думку, вось пасля этого інтэрв'ю Саймону Шустеру склалася ўражанне, што адзінае, з чаго хацелі амерыканцы, і дзякуючы чаму вы на свабодзе цяпер тут у нашай студыі, гэта у выніку гэтых дыялога, перамоваў так з Лукашэнкам, кантактаў нават хутчэй за ўсё, гэта атрымаць доступ да канала камунікацыі з Крамлём, з Владимиром Путиным. Вось, цяпер не асабіста сустракаюцца, атрымліваецца, Беларусі ўжо не патрэбна ЗША. Ну, я думаю, что это крышечку спрашчэнне ситуации, потому что тут не только ведется про коммуникацию с Путиным, трэба таксама не забывать про стратегічнае становішча Беларусі, потому что Амерыцы не патрэбная вайна яшчэ з паўночнага фронту на Украіне, потому что гэта ставіць пад небяспеку не толькі Украіну, але гэта ставіць таксама саюзнікаў Злучаных Штатаў в Европе, тую ж Польшу, Літву, Латвію, таксама ставіць небяспеку. І таму, канешне, разглядаецца пытанне такой так званой финляндизации Беларуси, то есть Беларусь была максимально нейтральная, и, конечно, ну, задача максимум для администрации Трампа это оттягнуть Лукашенко от Путина, но але Лукашенко сам про гэта выразна гаворыць, что сяброўствам не гандлюе, вось, и ну, так званым сяброўствам, заклятым сяброўствам. Вось, і таму, ну, гэта наўрад ці збудзецца. Але, вось, канешне, канал камунікацыі, з аднаго боку, гэта для адміністрацыі Трампа, ну, а для Лукашэнкі, безумоўна, важна ягонае прызнанне і паказаць, што ён сустракаецца з вельмі важнымі людзьмі, што аж самога Вашынгтона да яго прыязджаюць, і што няма мовы пра тое, што не рукапажаты, няма мовы пра тое, што ён знаходзіцца ў блакадзе. Ці гэта значыць, што у хуткім часе мы зноўку можам чакаць вызвалення асобных палітвязняў? Ну, такія рэчы публічна ніхто не абмяркоўвае і не агучвае. То есть мне за некалькі месяцаў неафіцыйна казалі, што вызваленне хутка будзе. Вось. Ну, але все это цягнулася дастаткова доўга, таму што гэта все дыпламатычны працэс, і загадзя ніхто такія рэчы не анансуе. Таму я думаю, дай Божа, што такія перамовы вядуцца. Вось. І дай Божа, каб як мага больш людзей выйшлі на волю, і, безумоўна, дай Божа, каб пры гэтым рэжым нічога не атрымаў нам замен. Калі казаць вот пра фінляндызацыю, так, Беларусі, гэта
дзе разглядаецца, вы кажаце, што разглядаецца такі сцэнар, такая роля Беларусі ў рэгіёне, дзе гэта разглядаецца, і можаце падрабязней трошки расказаць, як вы бачыце фінляндызацыю нашай краіны? Ну, гэта больш не моя ідэя, это больш ідэя, мабыць, вашынгтонскіх палітычных колаў. В сэнсе фінляндызацыі не ў тым сэнсе, што як была Фінляндыя паміж Другой сусветнай вайной 91 годам, в часы так званай халоднай вайны, яна была нейтральная. То есть, ну, гэта было б ідэальна, каб удалося Беларусі цягнуць ад Пуціна і зрабіць нейтральнай краінай. І в значнай ступені, наколькі я разумею, інтарэсы Лукашенка таксама супадаюць, таму што яму таксама не патрэбная вайна з Украінай. Таму што адзінае, на што ён абапіраецца, гэта сілавыя органы, а калі будзе вайна, то, безумоўна, в першую чаргу войска пойдзе ваяваць, пойдуць трупы. Вось. Ну і як гісторыя вучыць, што дыктатары пасля гэтага доўга не кіруюць, таму што войска пачынае ставіць пытанне пра тое, чаму яны павінны праліваць кроў за чужую ўладу. То бок фінляндызацыя гэта цяпер можа быць такая, выбачай, так, Віталь, толькі ўжо закрым кропку, так, в гэтым. Фінляндызацыя можа быць, як бы, Лукашенко таксама ў гэтым зацікаўлены, і ў гэтым ёсць нейкія працэсы адбываюцца паміж Вашынгтонам і Менскам. Ну, вы паглядзіце, што на працягу 3 гадоў Пуцін не можа дабіцца ад Лукашэнкі вцягвання беларускай арміі ў баявыя дзеянні. Безумоўна, тых 65 тысяч, якія б яны не былі, але яны будуць зусім не лішнія на Донбасе, і зусім не лішнім быў бы адкрыццё паўночнага фронта для Расіі. Але Лукашенко тут мёртва стаіць на сваёй пазіцыі, што мы будзем толькі прыкрываць тылы ці той, што ніжэй тылоў. Паколькі мы кажам пра войска, гаспадар Юрас хацеў бы вярнуцца да старой гісторыі. У 2017 годзе, калі у Печах загінуў Александр Коржыч, вельмі гучная гісторыя, вы тады напісалі допіс, у якім сцвярджалі, што войска гэта войска, і ім павінна быць жорстка, і інакш папросту не выхаваеш сапраўднага жаўнера, абаронцу айчыну, і гэта нармальна, што ў войску здараюцца надзвычайныя становішчы, што нават гінуць людзі. Ці цяпер ваша меркаванне нейкім чынам змянілася пасля турэмнага досведу гэтых 8 гадоў? Я бы сказаў, што пасля 22-го года, мне здаецца, што ход падзеяў якраз пацвярджае маю правату колішнюю, таму што вайскоўцы, яны павінны быць гатовыя да таго, што трэба будзе рызыкаваць жыццем. І калі яны ў мірным жыцці, для іх гэта цяжкасці пэўныя побытавыя, гэта нейкае сур'ёзнае выпрабаванне аж да таго, што чалавек здзяйсняе самагубства, то ну што будзе, якая карысць ад такого жаўнера будзе на фронте, в зоне боевых дзеянняў? Вяртаемся ў дзень сённяшняй, перспектывы гэтых перамоваў. З боку беларускай апазіцыі часта гучаць такія меседжы, што вось акно магчымасцяў, вось яно адкрываецца, вось яно будзе. Пра якія гаворка акно магчымасцяў, ну, не толькі ў апазіцыі кажуць, але таксама і эксперты. Вось амерыканіст спадар Пянкоўскі выказаў, што гэта могуць быць за магчымасці, і што нам дасць гэты дыялог. Вернемся ў студыю і абмяркуем. Тое, што зараз мусіць адбыцца ў гэтую пятніцу на Алясцы і нейкі наступны дзеянні альбо дыпламатычныя спробы ЗША могуць неяк зрушыць такі глобальны геапалітычны сюжэт у нашым рэгіёне, могуць адкрыцца нейкія магчымасці, якія дагэтуль былі зачынены для беларускага грамадства, для беларускай грамадскай супольнасці. Вось, таму мы мусім быць аптымістычнымі і чакаць нейкіх магчымасцяў, якія могуць для нас адкрыцца. Вось калі казаць пра гэтыя магчымасці, што гэта за магчымасці, пра якія кажа эксперты і палітыкі, канкрэтна ўлічваючы вось сённяшні расклад, пры якім Трамп запрашае ў Штаты ўсё-такі Пуціна? Мы зараз маем на увазе магчымасці для каго? Для Пуціна? Не, для Беларусі. Для Беларусі як для краіны? Для беларускай грамадзянскай супольнасці, для беларускіх дэмакратычных сілаў, для беларусаў унутры краіны. Я, шчыра кажучы, я больше пессіміст в этой ситуации. Мне здаецца, што дэмакратычная супольнасць в гэтым выпадку не з'яўляецца суб'ектам падзеяў, якія адбываюцца, і таму тут калі нешта абломіцца, то абломіцца просто таму, што так складуцца абставіны. Таму тут ніякіх магчымасцей я асабіста не бачу. Гэта гульня, якая ідзе без нас. Окей, а якія вы бачыце магчымасці ў гэтым? Якія магчымасці ёсць у Трампа? Бо ў Трампа таксама хіба не сильна. Ён увесь час пагражае гэтымі тарыфамі, але не спрацавалі. Ну так пагражае, што ўжо нават фондавыя рынкі ў Злучаных Штатах не надта баяцца ягоных пагрозаў. Сапраўды, мне здаецца, гэта не зусім правільная тактыка, увесь час крычаць ваўкі, аж калі ваўкі з'явяцца, тады ніхто на дапамогу не прыйдзе. Але, ён прэзідэнт ЗША, гэта ягоная палітыка, ён мае права прымаць такія рашэнні. Што датычыцца мэтаў амерыканскай знешняй палітыкі, давайте не забываць, што Трамп сапраўды для яго прыярытэтам з'яўляецца азіяцка-ціхаакіянскі рэгіён і супрацьстаянне з Кітаем. І
таму зразумела, што ён імкнецца вырашыць праблему Украіны, вырашыць праблему гэтай вайны як мага хутчэй. Ён робіць так, як это разумее, так як яму дакладаюць ягоныя дарадцы. Ну а што атрымаецца з гэтага, паглядзім вельмі хутка. Спадар Юрас, давайте все-таки вернемся вось до сённяшніх рэаліяў і менавіта да рэаліяў вашых. Ужо больш, калі я не памыляюся, за 4 месяцы вы на свабодзе і, напэўна, нейкія кантакты вы аднавілі. Ці вы падтрымліваеце кантакты, напрыклад, з тым жа Рыгорам Кастусёвым? Ці у вас ёсць нейкія звесткі адносна стану Александра Федуты, які таксама праходзіў у вашай жа справе? Ведаеце, я стараюся як мага менш тэлефанаваць Беларусь, таму што гэта небяспечна. Я па-ранейшаму спісах тэрарыстаў, экстрэмістаў, як я смеюся, двойчы экстрэмісты, адзін раз тэрарыст Рэспублікі Беларусь. Вось, ну гэта няхай ім будзе, таму я проста стараюся людзей лішні раз не пастаўляць. З Рыгорам, на жаль, не было магчымасці паразмаўляць. Вось, да мяне даходзяць пэўныя чуткі пра стан яго здароўя, што ну нічога добрага, анкалогія. Анкалогія ёсць анкалогія. Што датычыцца Александра Федуты, то былі пэўныя размовы з камітэтчыкамі, што магчыма вызваленне ў бліжэйшым часе, але, наколькі я ведаю ад людзей, якія сустракаліся з Александром Иосифовичем в калоніі, на памілаванне ён дакладна пісаць не будзе. Потому что там уже, ну, вы разумеете, яны з Александром Лукашенком знаёмыя шмат гадоў, і там просто асабістыя. Да, ведаем пра досыць кепскі стан здароўя таксама у Александра Федуты. Гэта і падагра, і праблемы з сэрцам, і чалавек зараз, знаходзячыся ў зняволенні, з цяжкасцю перасоўваецца, так? Тым не менш, вось калі казаць пра гэтую справу, вы ўжо давалі шмат інтэрв'ю пасля таго, як выйшлі на свабоду. І чаму вы ввязаліся ва ўсё гэта? Што адбылося? Чаму я ввязался в эту гісторыю? Таму што сітуацыя была сярэдзіна жніўня, калі было бачна, што рэвалюцыя беларуская прайграе. І 20-го, да? 20-го, конечно. І я спрабаваў зрабіць тое, што было магчыма в той сітуацыі. То есть, калі на мяне выйшлі праз маіх дзелавыя кантакты праз украінцаў і сказалі, што ёсць група афіцэраў, якая хоча, што называецца, навесці парадак у краіне і аднавіць канстытуцыйнасць і законнасць, я для сябе вырашыў так, што лепш я буду сядзець в турме і шкадаваць, што я сижу ў турме, чым я пасля буду до канца сваіх дзён шкадаваць, што да мяне звярнуліся людзі, я ім адмовіў в дапамозе. Так, складаны выбар. Але ці сапраўды вось эта вся гісторыя з гранатамётам, з забойства Лукашэнкі, все это фігуравала насамрэч? Не, гэта фігуравала толькі выключна ў прапагандзе. То есть насамрэч быў кантакт ад сапраўднага афіцера генерального штаба, ад Івана Васильевича Жураўскага, падпалкоўніка, вось, які сказаў, што ў яго ёсць афіцэры, якія гатовы падняць сваё зброенае падраздзяленне і павесці на Менск, і што ім патрэбна палітычная праграма, што яны вайскоўцы, а не палітыкі, ім патрэбна ведаць, што рабіць далей, калі яны ўладу возьмуць. І, уласна кажучы, нам паставілі віну на судзе дзве рэчы. Па-першае, в якасці доказа таго, што мы рыхтавалі вайсковыя планы, прадаставілі шырока вядомую кніжку «Вайсковы пераварот. Практычны дапаможнік». І яна фігуравала як рэчавы доказ таго, што вось ён злобны план гэты, так? А другое, гэта вось гэта наша зум-канферэнцыя, дзе мы абмяркоўвалі проста праграму рэформы ў Рэспубліцы Беларусь, в тым выпадку, калі войска возьме ўладу на бліжэйшыя 5 гадоў, з тым, што на працягу 5 гадоў паступова павінна быць перададзеная ўлада цывільным, а войска павінна сысці назад у казармы. Вы адразу, як выйшлі ў першым сваім інтэрв'ю у траўні гэтага года, сказалі, што я хацеў бы сканцэнтравацца на вызваленні людзей, якія несправядліва асуджаныя ці ўтрымліваюцца пад вартаю. Як цяпер у вас планы? Ці вы бачыце сабе месца ў сённяшняй грамадзянскай супольнасці, у сённяшнім дэмакратычным руху? Я, здаецца, ніколі не адмаўляўся того, што я частка гэтага дэмакратычнага руху практычна з 17-18 год. Што датычыць маіх планаў на бліжэйшую будучыню, то я хачу вытрымаць слова, якое я даў камітэтчыкам. Я ім абяцаў, што як толькі я буду на волі, яны будуць прыцягнуты да адказнасці. І такія механізмы ёсць. В Злучаных Штатах ёсць закон супраць тартураў, паводле якога чалавек... Супраць катаванняў? Супраць катаванняў, так. Чалавек, які падвяргаўся катаванням, можа падаць в суд в Злучаных Штатах. Другі закон вельмі важны, гэта закон о міжнародным суверэнітэце, які гаворыць, што дзяржава не можа адказваць, быць адказчыкам в амерыканскіх судах, але ёсць шэраг выключэнняў. Адно з гэтых выключэнняў гэта злачынства супраць чалавечнасці, прыватнасці, выпадкі катаванняў. Трэці момант. Гэты закон таксама можна абысці такім шляхам, што падаць в суд не на дзяржаву, а на канкрэтных людзей.
якія не карыстаюцца імунітэтам. Амерыканскі суд. В амерыканскі суд. І чацвёрты вельмі важны закон, гэта закон яшчэ аж 1789 года, які гаворыць, што ў выпадку здзяйснення цяжкіх злачынстваў, як генацыд, як катаванні, як масавыя забойствы, амерыканскія суды маюць юрысдыкцыю разглядаць такія справы па амерыканскіх законах. Такі ж мае права і суд трыбунал, да, в Гаге, і там уже нават арганізоўваюць трыбунал пры АБСЕ, і вось толькі што мы паказваем, як спадрагатушка заносіць. Звыкла там падаць заяву можа нейкая краіна, да? Вось як Літва падала ў Гагу супраць рэжыму Лукашэнкі, супраць гібриднай вайны, саўдзелу вайны ва ўкраіне, і тады справа гэта разглядаецца. Што датычыць вось універсальнай юрысдыкцыі, то як разумею, што такія справы запушчаныя былі ўжо яшчэ раней у Літве супраць сілавікоў, якія здзяйснялі злачынствы, пакуль няма, скажем так, волі, няма фактычных пакуль зруху ў гэтых справах. Чаму вы, спадар Юрась, лічыце, што амерыканскі суд зможа сапраўды кагосьці прыцягнуць да адказнасці? Ведаеце, давайте я больш падрабязна эту тэму раскрыю на прэс-канферэнцыі в наступны панядзелак, 18 жніўня. Запрашаю Белсат таксама і іншых журналістаў, хто зацікаўлены гэтым, паўдзельнічаць в размове на гэту тэму. Зараз я скажу, што толькі одну рэч, што вельмі важна, што тое, што адбываецца ў Еўропе, гэта крымінальна-правовае пакаранне. І вось тое, што вы пералічваеце, гэта ўсё крымінальна-прававыя дзеянні. Але ёсць яшчэ вельмі важна цывільна-прававая адказнасць, калі канкрэтныя людзі павінны не в турме сядзець, а заплаціць за тое, што нас зрабілі. Так, і вы пра гэта распавядалі ў інтэрв'ю Deutsche Welle. Да прыкладу, вы сустракалі бізнэсоўцаў, розных людзей, якія плацілі мільёны долараў за тое, каб іх вызвалілі. Мне вядомы выпадак, калі чалавек заплаціў 35 мільёнаў даляраў за тое, каб выпусцілі в Беларусі, каб выпусцілі яго асабіста і іншых закладнікоў, якіх взялі, каб ён быў больш згаворлівы. На сленгу праваахоўных органаў гэта называецца пастаноўка на дойку. То есть як карову ставяць просто в стойло і пачынаюць даіць. Выдаіваюць все, што можна толькі выдаіць. На дойку. Таксама, калі мы кажам пра тых людзей, якіх вы сустракалі, што гэта былі за людзі, таму што, напэўна, людзі абсалютна розныя і была нейкая камунікацыя. Ну, в амерыканцы сядзяць людзі, скажем так, непростыя. Вось, там дырэктары заводаў, былыя міністры, памочнікі прэзідэнта, буйныя бізнэсоўцы. То есть КГБ не цікавіць справа, дзе можна зняць менш, чым $1 мільён. То есть гэта не іх узровень, гэта няхай хлопчыкі з міліцыі займаюцца. А яны займаюцца толькі сур'ёзнымі справамі, і яны выбіраюць, з кім яны працуюць. Ну і, безумоўна, в КГБ сядзяць все тэрарысты, экстрэмісты, найбольш сур'ёзныя. Той же Васіль Верамейчык знаходзіцца зараз в КГБ. То есть гэта іх спецыялізацыя, яны займаюцца абаронай, так сказаць, дзяржаўнага ладу і напаўненнем бюджэта. Такім чынам, рэкетам. Ці вам прапаноўвалі таксама заплаціць нейкую суму, каб выйсці на волю? Не, палітычным не прапануюць такія варыянты. Больш таго, гэта адразу падкрэслюю, што гэта грашыма не вырашаецца. Гэта выбіраюцца бізнэсоўцы, на іх знаходзіцца кампрамат, а кампрамат Беларусі ёсць практычна на любога бізнэсоўца. Яго арыштоўваюць і далей прапановваюць яму па артыкуле 88 прым. 1 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь заплаціць прычыненую шкоду, вось, і выйсці на волю. А далей ему налічваюць проста, якая гэта прычыненая шкода, і называюць канкрэтную суму. Грошы прапановваюць толькі заходнім журналістам для того, каб взяли інтэрв'ю Лукашенка. Так, прынамсі, заявіў Саймон Шустер, акурат журналіст The Times, который інтэрв'ю гэтае зрабіў тыдзень таму. Хацеў бы вярнуцца да вашых планаў. Я ведаю, так, у вас будзе прэс-канферэнцыя, але мы вакол гэтай тэмы, скажем так, што амерыканскія суды могуць взяць гэтую заявку, калі гэта супраць чалавецтва. У Беларусі вы, як адвакат, рэальна бачыце гэтыя прыкметы злачынства супраць чалавечнасці? У нас жа таксама, здаецца, 226, ці это пыткі, по-моему, 226. Я не памятаю ўжо. Але у нас таксама ёсць такі артыкул, і супраць чалавецтва, і пра пыткі. Вы бачыце прыкметы склад такога злачынства, магчыма, у Беларусі? Ну, такі, Алесь, я падкрэслю, што я займаюся не крымінальным правовым пераследам, таму што гэта функцыя пракуратуры, дзяржаўных органаў. Я кажу пра цывільна-правовы пераслед. То есть канкрэтна ў гэтай справе я буду патрабаваць, каб заплацілі мне. Калі я пройду гэты шлях, тады любы іншы былы палітвязень, любы пацярпелы зможа паўтарыць гэты шлях. Нават калі ён не грамадзянін? Нават калі ён не грамадзянін. Заканадаўства это дазваляе. Спадар Юрась, вось зараз вы выйшлі, канешне ж, напэўна, асобныя навіны для вас былі
абсалютна новымі, так, ужо кажучы пра тое, як выглядае дэмакратычны свет у Злучаных Штатах, дзе вы жывеце. Ці вы зараз адсочваеце тое, што адбываецца ў дэмакратычных сілах? Вось недавно была канферэнцыя «Новая Беларусь». Ці сачылі, глядзелі, бо раней нават ведаю, што у вас былі прэзідэнцкія амбіцыі. Безумоўна, я все адсочваю, я в курсе всіх справаў, тым больш, што розніца ў часе ў Злучаных Штатах вельмі зручная. Якраз да таго часу, як я прачынаюся і пачынаю глядзець навіны, тут уже практычна у вас ідзе фінальныя выпускі навінаў, і можна даведацца, што адбылося за дзень. Там вельмі зручна. Так, ранішнія навіны, што адбылося за гэты час беларускай апазіцыі, і, безумоўна, я это все уважліва адсочваю, і, ну, як мінімум некалькі гадзін у дзень прысвячаю таму, каб сачыць за падзеямі. Так, Сяржук, а вот Сяржук вам там, зараз мы вернемся до оппозиции. Сяржук пригадывая у нашем чате трансляции вашу поездку в ресторан «Поедем, поедим». Так, досыць, я памятаю, гарячая была дыскусія ў Фейсбуку. На той час я ведаю, што гэтае месца абаранялі ў тым ліку абаронцы Курапатова, сярод іх быў Зміцер Дашкевіч, іншыя актывісты, якія зараз знаходзяцца за кратамі. Цяпер ваше меркаванне, што наконт гэтай рэстарацыі, что можете сказать? Слухайте, хлопцы, мы все люди, все можем помыляться. То есть я, з майго пункту гледжання, гэта было так, у Зміцера Дашкевіча может быть іншае меркаванне, і гэта нармальны дэмакратычны працэс, калі мы размаўляем пра гэта. Але я хочу звярнуць увагу на один момант. То есть калі правыя палітычныя сілы, ты ж прадстаўнікі Беларускага народнага фронта і іншыя арганізацыі, якія стаяць на правакансерватыўных пазіцыях, гавораць, што на правы кансерватары, то што гэта азначае? Одной из основ права консерватизма является абсолютный примат приватной уласнасці. И калі мы говорим, что мы консерваторы, значит, мы повинны параняць, что? Приватную уласнасць. Калі человек побудовал, купил гэты участок законным чынам, и никто пока не смог доказать, что это было незаконно, то якое мы маем право от его потребовать «отдай», что называется, бесплатно. Ну, громадскость мае право. Ну, не отдай, просить можно. Так, это не означает, что на это сгодится. Так. Больше того, наколькі я памятаю, тады в 17-м годзе агучвалася прапанова: хлопцы, купляйте по балансам кошце, забирайте, робіце, што хочаце. Гучала такая прапанова ад адміністрацыі рэстарана. Або, калі хочаце, мы дадзім грошы на мемарыял Курапата, які тады на той час не было. Або мы арганізуем музей в Курапатах. І чаму пратэстоўцы не згаджаліся, для мяне да сённяшняга дня гэта загадка. Складаная ситуация. Так, Юрась, у нас часу на апошняе пытанне застаецца. Все-таки вернемся до ваших амбіцый палітычных і да беларускай апозіцыі. Сочыце за ёй, так, а яна не з'яўляецца суб'ектам у гэтым працэсе аб'ектыўна. Ну, мы збольшага гэта бачым, хаця, канешне, офіс каша Святланы Ціхановскай пра тое, што знаходзіцца ў кантакце з дзярждэпартаментам там, і так далей, напэўна, знаходзіцца, да, але многа не ведаем. Так, але чаму так здарылася, што няма суб'ектнасці? Хаця быў каласальны, так, ресурс у выглядзе падтрымкі беларусаў унутры краіны, так, і так далей. І праўда, і справядлівасць, як бы, і добро, скажем так, все вот это на нашым умоўным баку, так, беларусаў, якія за дэмакратычную незалежную краіну, калі не туды павернула беларуская апозіцыя, што не так? З майго пункту гледжання падзеі пайшлі ў неправільным кірунку ўжо на трэці дзень. З таго моманту, калі былі вызвалены вязні Акрэсціна, і адначасова прагучаў заклік, што далей толькі мірны пратэст. Вось з гэтага моманту, па сутнасці, рэвалюцыя здулася, таму што тыя людзі, якія былі радыкальныя, прыхільнікі радыкальных дзеянняў, яны проста сышлі з вуліц. Чаму так адбылося? Мне цяжка гаварыць. Гэта трэба рабіць сур'ёзную працу над памылкамі. Мы не павінны зацыклівацца на тым, што было раней. Мы не павінны шукаць вінаватых і іх наказваць за тое, што было раней. Зноў-такі, мы все людзі, кожны можа памыляцца. Штосьці робіцца правільна, штосьці неправільна, але мы павінны думаць пра будучыню. І дзеля таго, каб думаць пра будучыню, трэба рабіць працу над памылкамі і больш старацца не паўтараць гэты памылак. Ну, але не назвалі так все-таки эту памылку. Гэты дзень я таксама памятаю. Сапраўды, бяры, як бы, заходзь і бяры. Было такое. Але чаму так не здарылася? Для мяне таксама таямніца. Ну, з цягам часу. Дзякуй вялікі вам за прыход у гэтую студыю, за сустрэчу. Дзякуй вялікі за размову. І, канешне ж, зычу вам всего найлепшага. Спадзяюся, што... Хутка дойдзеце да сябе, хаця ўжо відаць, што... Дзякуй вялікі за ўвагу. Всего найлепшага. Так, а мы да што? Мы пакажам гаспадарству цікавосткі, якія падрыхтавалі нашыя калегі з СММ-аддзелу Белсата.
Улетку 1865 года настаўнікі Нікадзім Сакалоў і Васіль Гразноў трапілі ў Тураў на беларускім палесе. У складзе навуковай экспедыцыі яны шукалі гістарычныя артэфакты і апісвалі старажытныя будынкі. І гэтым разам ім надзвычай пашанцавала. У скрыні з-пад вугалю ў царкве яны знайшлі 10 аркушаў старадаўняй рэлігійнай кнігі. Што было далей, глядзіце на YouTube-канале Белсат History. Это была неверагодная знаходка ў неверагодным месцы. Бо цяпер гэты рукапіс вядомы пад назваю Тураўскае Евангелие. Артефакт лічыцца адной з самых старажытных рукапісных кніг, што былі створаныя на тэрыторыі Русі і дайшлі да нашага часу. Гэты рукапіс датуецца сярэдзінай 11 стагоддзя. Тураўскае Евангелие напісана чыстай царкоўна-славянскую мовою, што гаворыць пра досыць ранняе паходжанне тэксту. Мяркуецца, што стварылі яго дзесьці да сярэдзіны 11 стагоддзя, бо пазней нават вельмі дасведчаныя манахі-перапісчыкі ўжо дадавалі ў царкоўна-славянскую мову мясцовыя словы. Але ў той жа час у напісанні гэтага тэкста ёсць некаторыя дробныя асаблівасці, якія дазваляюць даследнікам казаць, што твор напісалі менавіта на тэрыторыі старадаўняй Русі. Найбольш верагодна ў Кіеве, дзе Яраслаў Мудры ў 1030-х гадах заснаваў цэнтр для перапісвання кніг. Але магчымым месцам напісання можа быць і Тураў. Беларусаў вызвалілі з працоўнага рабства ў Іспаніі. Іх заманілі туды абяцанкамі высокіх заробкаў, але на справе прымусілі працаваць у цяжкіх умовах на вытворчасці цыгарэт. Узваленне сталася вынікам маштабнай аперацыі паліцыі супраць міжнароднай злачыннай сеткі. Больш падрабязнасцяў у тэлеграм-канале Белсату, а таксама ў нашым эфіры. Якіх дзвюх рэчаў няма ў Лукашэнкі і як яго падводзіць здароўе? Пра гэта ў праграме «Навіны з будучыні» расказалі нашыя калегі. Цалкам відэа глядзіце на YouTube-канале Белсат Лайф, а фрагмент ужо цяпер у нашым эфіры. Дзвюх рэчаў у Лукашэнкі няма. Пра адну з іх ён кажа ўвесь час, а пра другую – ніколі. Што баліць, пра тое і хочацца гаварыць. Гэтак у Лукашэнкі самым частым словам стала «здоровье». Главное – это здоровье. Здоровье не купишь. Это главное. Но помните, здоровье оттуда не приходит. И он здоровье лишь бы кому не дает. Здоровье. Не дае здароўя і Лукашэнку. Хто яго зблізку бачыць, зычыць яму не як раней поспехаў, а здароўя. Желаю вам доброго здоровья. Пожелать вам самое главное – крепкого здоровья. Здоровья? Главное здоровья вам. Дай Бог здоровья. Спасибо вам. Спасибо. Дай Бог здоровья. Ды і сам Лукашенко пра Бога згадаў. У Бога прошу одного, чтобы и дальше так было. Со здоровьем. А яно яму вось для чаго патрэбнае. Пока есть здоровье, я буду с вами. Калі пра здароўе ён кажа заўсёды, то пра каханне ніколі. Пасля таго, як у 2020 годзе ўлады арыштавалі 150 твораў мастацтва, акторка і рэжысёрка Юлія стварыла мем на падставе карціны Хайма Суціна. На ім Ева паказвае, гераіня этой карціны, паказвае сярэдні палец. Пра тое, як далей склаўся лёс мэму, ды самой аўтаркі, глядзіце на інстаграм-старонцы нашага тэлеканалу. Мне пачалі пісаць і выдавецтвы, і шмат хто, і прасіць даслаць, каб надрукаваць на цішотках. І я ўсім высылала бескаштоўна, безумоўна, ну, нават тых, хто займаецца выдавецтвам гэтага ўсяго. І я папросту, ну, нейкі момант я хацела сабе дапаможніка, таму што 600 мэйлаў ці больш я адсылала, і мне пісалі, а чаго такая якасць дрэнная? Я кажу, ну гэта адразу была гэтая карцінка з інтэрнэта, я не шукала добрую, я ж не думала, што гэта пойдзе кудысьці. Спадарства, яшчэ вернемся на хвілінку да тэмы канцэрта Макса Каража ў Варшаве. Нашыя гледачы пішуць, што сорамна за непрыстойныя паводзіны суайчыннікаў за мяжой у краіне, якая дала прытулак шматлікім беларусам. І разам з тым у
іншых ёсць і адрознае меркаванне пра тое, што у любой еўрапейскай краіне пасля такіх вялікіх імпрэзаў, канцэртаў, святаў, матчаў, далей працытую, тварыцца полны шабаш. Мусар, алкаголь, а таксама Ну і было дзіўна, што іншыя такія непрыемныя нечаканым гэта для мясцовых сілавых структураў. Вядома, як адбываюцца канцэрты Макса Каржа. І што цікава, на 5% менш цягам нашай размовы стала тых гледачоў нашай трансляцыі, удзельнікаў чата, хто лічыць, што адчувае сорам за гэтыя падзеі, а вырасла колькасць тых, што думаюць, а што здарылася на... Да, каля 20% увогуле задаецца пытаннем. Так што так, не наша гэта праблема. На гэтым у нас все. Дзякуем за ўвагу і вашыя каментары, а таксама за ўпадабанні. Для вас працавалі Віталь Бабін, Алесь Залеўскі. Да новых сустрэчаў на Белсаце. Пакуль.